Прывітанне, шаноўныя слухачы і гледачы. Гэта падкаст «Усход-захад», падкаст пра рэгіёны Беларусі, пра Гродна і Магілёў, Магілёў і Гродна, такія далёкія, такія блізкія, такія розныя, такія падобныя, як мы высветлілі. З вами традыцыйныя вядучыя. Мяне зовут Алексей Шота, я краязнаўца з Гродна. А мяне зовут Алексей Бацюкоў, я краязнаўца з Магілёва. Сённяшняя наша размова будзе прысвечана тэме гарадскіх музеяў, дакладней, музеяў горада. Вось у нас Гродна называюць уже дзесяцігоддзямі горад-музей, а высветлілася, што ў нас няма музея менавіта гарадскога. Ёсць якія заўгодна музеі, якія раскажуць пра гісторыю рэлігіі, музеі, дзе былі калісьці макеты дыназаўраў, музеі пчалярства і музеі аптэчнай справы, фармацыі. А вось музеяў гарадскіх не было і няма. Пры гэтым, аказваецца, у іншых гарадах яны ёсць. Музей горада Брэста, музей горада Мінска ці музей горада Магілёва, дзе ты, Лёша, працаваў. Таму я задам пытанне, з якога мы пачнем сённяшнюю размову: што это такое музей горада, навошта ён патрэбны, чым он адрозніваецца ад іншых музеяў, нейкіх краязнаўчых, гісторыка-археалагічных і так далей? Ну, музей гэта заўсёды даволі дарагая штука. І пытанне ў тым, хто будзе плаціць за існаванне таго ці іншага музея. Альбо наведвальнікі, альбо дзяржава, альбо нейкія зацікаўленыя бакі. І ў нейкі момант адбываецца такая сітуацыя, што гарадская супольнасць усведамляе сябе нейкай такой важнай гістарычнай з'явай і хоча зафіксаваць сваё існаванне, у тым ліку праз музеіфікацыю. У Беларусі працэсы паяўлення музеяў і гісторыі горада, яны цягнуцца до 90-х гадоў, калі аказалася, што у нас шмат розных краязнаўчых музеяў, розных музеяў з всякими манекенамі і чучеламі медведей там альбо ласей, прыродазнаўчых, да, по-моему, это называется прыродазнаўчыя музеі. У нас шмат музеяў мемарыяльных, там у Магілёве, напрыклад, быў вялікі музей, ну, даволі вялікі музей Шмітта, Отто Юлевича Шмітта. Ну, правда, он быў такі, ну, неафіцыйны, не дзяржаўны, не без бюджэта, без фінансавання, просто на балансе у інтэрната знаходзіўся. Ну, всяких там музейных пакояў куча во всяких школах также ж было. Усяго шмат, музейных матэрыялаў шмат, а вот уласна гісторыі нацыянальнай, гісторыі беларускага народа вобмаль. Ну, гэта была тады вельмі балючая тэма. Ну і адбыўся такі працэс, людзі, што розныя, напэўна, адміністрацыі розных, як это сказать правильно, населеных пунктаў, да, вось як то адміністрацыі райцэнтраў ці там Да, вот нейкіх всяких іншых таких гарадоў, пасёлкаў. Гарадоў, пасёлкаў. Вось яны пачалі імкнуцца да таго, каб зафіксаваць сваю аўтэнтычную і унікальную гісторыю, у тым ліку праз вось стварэнне такіх музеяў. І заўсёды пытанне упіралася ў тое, хто будзе аплачваць, на чый баланс это все ляжа. І калі гарвыканкам браў на себе такую смеласць, это рэдкія гарвыканкамі мы тады бралі на себе такое, то появляўся такі музей. Вось у Магілёве такі музей появіўся ў 1990 годзе, як на паперы пакуль што толькі як рашэнне. Потым, здаецца, у 92 годзе прынялі першага чалавека ў склад гэтага музея на бюджэт, дырэктара музея. Затым яму далі яшчэ пару супрацоўнікаў, потым дадавалі, дадавалі і далі нарэшце гістарычны будынак пад памяшканне у некалькі там пакояў, фондасховішча там арганізавалі. А мясцовыя археолагі, ну, там я ведаю дакладна аднаго, Зміцер Яцкевич, напрыклад, перадавалі у гэты музей свае вынікі знаходак. Ну і іншыя таксама археолагі, там Олег Трусаў капаў тады Магілёў. А то бок саміх матэрыялаў, вось гэтых вось матэрыялаў раскопак было вельмі шмат, і было пытанне, а дзе гэта захаваць так, каб яно рэпрэзентавала менавіта гісторыю канкрэтна таго месца, дзе гэта ўсё выкапана. Ось, слухай, ты сказаў пра бюджэт адразу, так, што гэта мусіць горад рабіць. Так вось, ці гэта не такая нармальная распаўсюджаная справа, што ты кажаш, гэта рэдкія выпадкі былі? Так мне здаецца, это адзіны наогул шлях, калі музей гарадскі, ён павінен быць на балансе горада, а як інакш рабіць? Ну, так, менавіта так і павінна адбывацца. Ну, але рэдкая з'ява, што у нас нармальныя рэчы рэдка адбываюцца, такое часам здараецца. Магілёў, Брэст, потым Гомель, пазней намнога Мінск, там толькі калі аднавілі ратушу, тады ўзнік музей гісторыі горада. Яшчэ ведаю музей горада Наваполацка, магу памыляцца, но, здаецца, ёсць такі музей Наваполацка. Магчыма, нейкія яшчэ ёсць у меншых гарадах. Ну вот не ведаю пра музей горада Бабруйска, по-моему, няма, это самы буйны, не абласны цэнтр. І все, вось самы мала. А маглі бы быць, ну, ёсць краязнаўчыя, раённыя краязнаўчыя музеі, як філіалы альбо як самастойныя музейчыкі, альбо як філіалы. Ну, тады як бы пытанне здымаецца, але калі, напрыклад, горад і не раённы цэнтр, і не абласны цэнтр, то мала шансаў, нават калі там ёсць гарвыканкам. Ну добра, уявілі мы сабе, што ўсё, напрыклад, добра, што ўсе гарвыканкамы у Беларусі хочуць свае музеі, робяць свае музеі ў нейкай ідэальнай Беларусі. Ну але ж гэта не пытанне не толькі грошай, так? А вось мяне цікавіць пытанне яшчэ канцэпцыі. А што ў такім музеі павінна быць, каб это быў сапраўды гарадскі музей? То есть вот што яго адрозніць ад музея нейкага, ну вось музей ёсць у Гродне на старым новым замку. Гэта класны музей гісторыка-археалагічны, але ён не гарадскі, так? То есть адрозненне толькі ў самой канцэпцыі, як гісторыя, якая расказваецца праз музей, ці штосьці яшчэ? Ну, гэта вельмі важная частка, паколькі музей наогул пачынаецца з калекцыі. Калі калекцыя ёсць, то зразумела ўжо, што будзе расказваць гэтая калекцыя. Таксама існуе навуковая апрацоўка гэтай калекцыі, стварэнне, складаецца спецыяльная навуковая канцэпцыя, навукова экспазіцыйны план, который, ну, якімі сродкамі і што мы будзем расказваць. Это все даволі сур'ёзная праца на шмат, нерэдка гадоў. Але часам вельмі проста абыходзяцца з гэтай справай, бяруць тое, што ёсць, і даюць гэтаму назву музею горада, як это, напрыклад, у Гомелі, дзе паляўнічы домік часоў яшчэ этих імперскіх фаварытаў, да, которые валодалі Гомелем, вось таго часу, румянцаўскі, по-моему, да, часу. Дык вось гэты паляўнічы домік стаў асновай музея горада, і да яго яшчэ потым зрабілі дарэчы класны дадатак, класны філіал — музей фатаграфіі, по-моему, адзіны такі музей ну, Беларусі. У Брэсце музей горада, ён таксама, здаецца, прыстасаваны, стары будынак 1920 гадоў, дастаткова стары. Так, это, по-моему, частка былой калоніі чыноўніцкай польскай, цэлага такога урадавага адміністрацыйнага комплексу. Так, вельмі там сімпатычны гэты будынак. Вельмі сімпатычна, там ёсць класныя экспанаты, там ёсць берасцейская біблія з нядаўняга часу і гадзіннік 1700 то ли 57, то ли там ну, 18 стагоддзя, гадзіннікавы механізм унікальнейшы, ён, дарэчы, функцыянуе до гэтага часу. Такім чынам, ну да, паяўленне таких раптоўных і нечаканых і вельмі класных экспанатаў — это цікавая вельмі гісторыя, але, конечно, яна не раскрывае для нас вот працэс фарміравання і узнікнення музея гісторыі горада. Это очень дадаткі вот да музея. Вот да музея горада Магілёва падышлі больш крыху канцэптуальна. Калі пачалася тэма вяртаць у Магілёў ратушу, аднаўляць ратушу, то тады ўжо разумелі, што музей будзе расказваць саму гісторыю, такую велічную, такую просто, ну, неверагодную гісторыю менавіта усімі тымі сродкамі, которыми можна перадаць праз ратушу. Тое самае, здаецца, ў Мінску, але у Мінску музей трошки расплыўся, ён не столькі расказвае гісторыю, унікальнасць Мінска, да, колькі расказвае, ну, там ён складаецца з вялікай колькасці розных філіалаў. Там ёсць філіал, прысвечаны гэтай коннаму трамваю, так, усяму, што рабіў гэты Чапскі, так. Археалагічны нейкі музей, потым нейкі філіал в Лошыцкім, здаецца, парку. Там абсолютно не пра Мінск, там зусім іншая гісторыя. Что там Вайніловіча, по-моему, некая ёсць у іх сядзіба Вайніловіча, здаецца, на балансе. Галерея, по-моему, Савіцкага, могу памыляцца, і яшчэ нейкая таксама мастацкая галерея, то бок не пра Мінск. А ты лічыш, што гэта яны так штучна напампавалі трошкі гэты музей тымі філіяламі? Цыны былі рашэнні, калі існавала вялікая колькасць музеяў старых, яшчэ савецкіх, альбо музеепадобных нейкіх устаноў, то это надо было прышываць да чагосьці, да нейкай інстытуцыі, каб яно просто мела адзіну бухгалтэрыю. Чым мець 18 бухгалтэрый, лепш адну. Вось такі прынцып. Зараз Ну, але бачыш, Такіх гарадах, як Беласток той же, Варшава, Кракаў, іншых, ну, не толькі Польшча, просто нам та з табой зараз лепш бачная з нашага месца знаходжання, але агулам я бачу, што вось у музеях, які называется музей горада нейкага там Кракава, у іх акурат часто бывае там 20 філіялаў, і там у межах іх музей фатаграфіі, музей чагосьці яшчэ, музей гарадской аптэкі, whatever, да, што заўгодна, але все гэта пад шыльдам музея горада. Вось так, можа, это вот не настолькі ўжо как-то, бо у тваёй оптыцы гэта так прагучала, быццам гэта вось такая савецкая тэма: все под одну бухгалтерию, сэканоміць, урезаць кошты, вот хай будзе. Магчыма, так прагучала, но гэта нармальна, напэўна, практыка у любых умовах. Але, ну, ёсць розніца ў падыходах. Я заўважу, што вялікая розніца ў падыходах, што ў нас, што ў іх. У нас, калі ёсць музей ці філіал, то там будзе 4-5 людзей, которые будуць сидзець, которые будуць ахоўваць, глядзець гэта ўсё. Ну, будзе такі, як это сказаць, вакол гэтай інстытуцыі ўжо будзе свой такі клубок асобаў. А тут вот, калі ты пахадзіл по маленькіх музейчыках, асабліва вот по маленькіх, на іх это заўважна: музей — гэта прастора нярэдка без узаемадзеяння, нярэдка гэта прастора, которая сама шмат чаго гаворыць чалавеку, і чалавек разумее, лёгкая вельмі камунікацыя адбываецца там праз прадметы, праз некага, ты разумееш, ну, хорошо пабудаваны маршруты і адсутнасць супрацоўнікаў, ні назіральнікаў, нікого. Там можа быть кто-нибудь на кассе, можа не быть, может быть где-нибудь там у другім абсолютно памяшканні. Ты просто сам ходишь, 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 то бок праз будзе гэта бардак. Бачу, что, ну, конечно, это ж так страшно, калі бардак, а все ж не выхаваныя, а все ж ходят только каб нагадзіць. Ну, такая псіхалогія Ну, у слухай, нас. калісьці у Гродне вось у 2000-х, ты мусіць памятаеш, скралі гэтую знакамітую фігуру шахматную ладдзю прям з музея, са старога Не замка. ведаў. Так, Я так, гэтую вось гісторыю есть, не ведаў. Ну, есть ладдзя, сімвал такі, адзін з сімвалаў Гродна, якую ў 30-х годах адкапалі на замку, вось ад нейкага набору шахматаў, можа, вот князь ці нехта іншы такі багаты, дастойны чалавек граў у шахматы, і вось гэта адзін з такіх самых каштоўных экспанатаў. Ён калісьці ляжаў просто пад шклом без ніякай там сігналізацыі. Это было вось недзе ў 2000 ці пачатку 2010-х, вось не магу успомніць год, і потым выплыла на куфар, на чалавек прадаваў і адразу так і патрапіўся. І вось я да таго, што патрэбныя назіральнікі, інакш все расцягнуць. Я тебе так скажу. Ты знаешь, что у нас на Буйніцкім поле немецкий танк крали? Не, я першы раз чую. Нас крали. Так ён же немецкий вялікі, танк. як яго можна скрасці? Это не шахматная фигура, конечно. Ну, человек сказал, что ён вязе яго на здымкі на Беларусьфільм, подцягнуў цягач і звёз яго, просто скраў. А ну, супрацоўнік музея, дарэчы, музея гісторыі Магілёва, які ў гэты час працаваў на Буйнічах, яшчэ дапамагаў яму это всё наладзіць, потому что он поверыў, что сапраўды вот забіраюць. Отвёз яго мужчына там кіламетраў на 50 у нейкую вёску, схаваў, но яго потым знайшлі, конечно. Ну, такая была. Я маю на увазе, что калі вельмі хочацца, то все праз усе можна дзверы як бы прабіцца і праз усе там абароны, але з гэтым можна працаваць, з тым, каб абараніць, з тым, каб і была прадстаўлена, і была захавана, потому что існуюць розныя формы там, значит, дэманстрацыі праз такія вітрыны, которые, ну, будуць і забяспечваць бяспеку, і забяспечваць кліматны, тэмпературна-вільготнасны рэжым, клімат кантроль і так далей, чтобы без экспанат быў цалкам захаваны. Ёсць сродкі, ёсць рашэнні на гэты конт. Добра, вось мы зараз з тобой абмеркавалі тое, як гэты музеі гарадскія, музеі гарадоў у Беларусі з'яўляліся, як яны прыкладна выглядаюць, чым адрозніваецца, а як яны павінны выглядаць. Ну, напэўна ж, у нас не ўсё ідэальна, напэўна, что-то можна было б паляпшаць. Вось ты там нямала часу так прысвяціў музею гісторыі Магілёва, а вось якім бы ты яго яшчэ бачыў? Ну, напэўна ж, не все ўдалося рэалізаваць. Ну, ці любы іншы там музей гісторыі Бабруйска, Гродна, Ліды, который не існуе, это неважно, да. Вось што, як ты лічыш, павінна быць у такім музеі горада, каб ён быў сапраўды музеем горада? Что трэба рабіць? Ну, спецыялісты, хорошие спецыялісты у першую чаргу. Музей — гэта заўсёды працэс, это не просто что-то, что стала і стаіць, як вот, як ты паклаў. Музей — гэта і спосабы працы з людзьмі, і гэта навуковая работа, гэта, ну, вельмі вялікі, шматузроўневы працэс, і у гэтым працэсе ключавую ролю граюць тыя людзі, якія будуць выконваць гэтыя працэсы, якія будуць імі кіраваць, якія будуць іх накіроўваць, якія будуць рэалізоўваць ідэі. Цудоўны мастак — это ўжо палавіна экспазіцыі, хороший такі экспазіцыйны мастак, а іх вобмаль, іх вельмі мала насамрэч. Тут здаецца, что там пакласць побач некалькі прадметаў, а сапраўдны мастак, он можа зрабіць з любых прадметаў такую выставу, што людзі будуць просто там шалець. Гэта ў першую чаргу. Что, ну і, конечно, музей заўсёды мяняются. Тое, як расказвалі гісторыі 20 гадоў таму, зараз уже так не расказваюць. Я гляжу за тым, як, напрыклад, у Польше, вот у Польше і у іншых краінах Европы зараз ідзе тэндэнцыя, якой у нас яшчэ не взяли. Гэту тэндэнцыю у нас спрабуюць, магчыма, трошачки уже пачалі так яе выкарыстоўваць. Тэндэнцыя расказваць не гісторыю нацыі альбо ідэі нейкіх ідэяў, а гісторыю канкрэтных асобаў, людзей і гісторыю лёсаў пераключіцца, потому что праз гісторыю лёсаў ты раскажаш і ўсё астатняе. А у нас нярэдка гісторыя — гэта значит гісторыя генацыда там, альбо гісторыя там — это значит надо вот про то, як людзі воевали, а вялікіх з'яваў, вялікіх змаганняў, дасягненняў, ахвяраў, все вялікага. І да, вельмі важна, чтобы былі вялікія лічбы ўсяго ва ўсім гэтым, і толькі лічбамі мы як быццам бы можам апраўдаць вот існаванне такіх ці іншых з'яваў. Ну, карацей, вот гэта той падыход, ад якога я бы адмаўляўся на карысць гуманістычнага такого падыходу, які тут рэалізуецца. Ну, пры тым, што такі вось гуманістычны падыход заснаваны на вось нейкай гісторыі штодзённасці, часта гісторыі звычайных там людзей, гісторыі асобных лёсаў, гэта ж, ну, не навінка насамрэч, так? Не, ну, не навінка. Нават і для нас, так, это не нейкая, не учора гэта прыдумалі ў Еўропе, праўда? Так. Ну, я не такой уже спецыяліст конкретно по гісторыі музеязнаўства, да, і музей працэсу музей, як развіваліся, значит, гэта все тэндэнцыі, але яшчэ з 19 стагоддзя тры, по-моему, асноўныя формы музейных, як бы, рэалізацыі музейнай справы былі засвоеныя: там адкрыты музей типа скансена, потым значит, музейная такая канструкцыя, больш засяроджаная на гісторыі чалавека і яго там лёсу, біяграфічныя всякие музеі, ну і уласна такі ўжо всякие краязнаўчыя, і мастацкія, яшчэ мастацкія музеі, асобны сегмент. То бок вельмі шмат гэтых працэсаў, яны адбываюцца паралельна. Нярэдка мы можем пабачыць у адным і тым жа нейкім соцыуме суіснаванне розных форм музейнай працы, і вот надо их уметь применять, надо их, что вот я и кажу про то, что важный специалист, надо менавіта працаваць з гэтым. Гэта тое, что зараз не хапае многім музеям, потому что спецыялісты — гэта самое, ну, самое слабое место. Ну и, в принципе, фінансаванне у нас по статычнаму прынцыпу, як і вся культуры музеяў. Это то у нас звычайна все самыя вялікія грошы прыходзілі 30 ці 29 снежня, за 2 дні до Нового года. Таму што трэба патраціць усё ў бюджэтным годзе, Да. бо засталіся лішкі. Ясна. Ну, то бок Потому что кто-то не атрымліваецца, пабудаваў дарогу нейкую, да. атрымліваецца, калі вкінуць грошай, то в тэорыі можа стаць лепей. Ну, калі б сістэмна гэтыя грошы прыходзілі, больш сістэмна, да. Вось што думаеш пра такую канцэпцыю, бо мы зараз абмяркоўвалі з табой музей горада, а вось у нас у Гродне была такая вось ідэя, што я уже казаў, горад музей. Вось вельмі яе педаліравалі у пачатку 2010-х, ну, гадоў 15 таму. І она ні да чаго не прывяла, прынамсі я не заўважыў, але паўсюдна казалі: «Гродна — горад музей». І прыязджалі нейкія спецыялісты са Швецыі, я памятаю, яшчэ адкуль, тады ж былі трансгранічныя праекты, і Мінкульт удзельнічаў у гэтым. І эту канцэпцыю і Гродна — горад музей паўсюль цягалі. Вось як ты думаешь, это в прынцыпе жыццяздольна, такі слоган, калі яго чымсьці напоўніць, конечно? Ну, прызнацца пра тое, што Гродно — это город музей, я вот так вот асэнсавана толькі ад цябе зараз пачуў. То есть до нас не дошло і не было такого. То есть это все форумы і абмеркаванні засталіся ў нас. Да. У нас, напрыклад, таксама гучала такая ідэя, што у нас Мсціслаў — город музей. Вось было гэта неяк рэалізавана? Нет. Як это реалізуеш? Это такая тотальная праца. Это праца по захаванню ўсяго того, что ну, что засталося старой. Вот прынцып мог быть вельмі просты: вот не руйнаваць нічога з таго, что ўжо больш нельга аднавіць і, ну, тым ж тэхналогіямі. Но у нас это не выконваецца. Это немагчыма у Беларусі, я думаю. Абсолютно. У нас наадварот лічыцца, ну, менталітэт чыноўніка нярэдка такі: идешь мимо, бачыш, что-то там растрескалось, значит, это надо поменять на что-то новое. А может быть, то, что растрескалось, это некая каштоўнасць. Вот у яго такого няма усведамлення нярэдка. У нас у Магілёў дакладна наадварот: калі ў двор заходзіць, стары магілёўскі дворык со сваім там каларытам, с таким вот просто аж, ну, и такие: надо все это исправить, и пачынаецца снос там, переснос, ремонт и дворик які-небудзь туда засунуць, масковскі ці там тульскі. А зараз жа адкрыўся новы нейкі дворык, так, у Хабараўскі да апошніх дзён гісторыя. Может, я забылся, ну, некі недавно открылся, да. Мне здаецца, нейкі дальневосточный, так, мне такое адчуванне. Я могу глянуть. Вось, бо падобная сапраўды і ў нас гісторыя. Ёсць цэлыя раёны, якія можна было б музеефікаваць, той же самы знакаміты гродзенскі Новы Свет, які вот па прынцыпе скансена можна было б пры вялікім жаданні музеефікаваць, але звычайна ўсе размовы пра это заканчиваются на тым, што чыноўнікі кажуць, што тут немагчыма жыць, гэта халупы, гэта стар'ё, не можа драўляны дом там стаяць даўжэй за 20 гадоў, все гэта трэба знесці. Ну і калі кажа, што ў Швецыі стаяць драўляныя дамы 300 гадоў, ну то гэта для них шок. Так, ну, у них же свои есть нарматывы, па якіх вылічваецца працэнт снотнасці, ізношанасці жылля, і тады яны ўжо вырашаюць, што раз там больш за 60%, напрыклад, ці там колькі працэнтаў трэба, то все, это уже не ніяк. Ты не зможаш, калі ты ў гэтым жытле застаўся, ну, і дазволіў камусьці там жыць, то адпаведна ты бярэш на сябе адказнасць, што гэтыя людзі могуць под абломкамі просто загінуць, а хто будзе тады вінаваты? У нас жа прынцып які: калі штосьці здарылася, то важна знайсці вінаватага, а, ну, ніхто не хоча трапляць у такое вот. Ну, так, хаця прыклады ёсць зноў жа у Гродні і рэстаўрацыі вельмі старых будынкаў, той самы стары драўляны будынак, хіба што Беларусі, я думаю, гэта гродзенскі лямус былы брыгіцкага манастыра. Вось яго падымалі на дамкраты, там вельмі сур'ёзная праца была. Ну, але гэта было тады, калі маглі палякі ездзіць і рабіць все за грошы польскага міністэрства спадчыны і культуры. Зараз, думаю, гэта было б уже не правернуць такую гісторыю. Нашмат больш рацыянальна поступілі ў Клімавічах, дзе ўзялі стары будынак Мешчэрскіх, сядзіба пашыкованая, прыгожая драўляная сядзіба Мешчэрскіх, разабралі і заново пабудавалі просто такую ж сядзібу на тым жа месцы, як бы падэль, вот просто. Ну, уже з сучасных матэрыялаў, так, просто копію фактычна. Так. Ну, фактычна тут, ну, яны абяцалі, што яны будуць выкарыстоўваць по максимуму тыя прадметы, арыгінальныя элементы, которые захаваліся. Но ці так там, ну, спецыяліст не пабачыш, руками не памацаеш, конечно, наколькі выканалі яны свои абяцанні. Выглядае он падобна, знешне выглядае падобна, нават крышачку они вернули ад аўтэнтычнасці, ну, там дзверы пересунули справа налево, там переставили, пазнейшую змену бралі, але, ну, это уже не ён. Ну, гэта акурат у Беларусі гісторыя не новая. Таксама ў Гродні знакамітае месца — дом Элізы Ажэшкі. Гэта ж не сапраўдны дом Элізы Ажэшкі. Гэта, здаецца, 70-х гадоў копія. То есть рэальны дом стаяў бліжэй, яго. Разабралі, пабудавалі новы далей ад вуліцы. Ёсць нават фота, вельмі рэдкае, дзе ты два дамы стаяць побач: стары дом арыгінальныя жэшкі яшчэ не разабраны до конца, новы яшчэ не пабудаваны до конца. І такой, как ведаеш, ты памылка ў матрыцы, калі мяняюць праграму, так как было ў фільме «Матрыца». Вось, і таксама сённяшнія как бы экскурсанты, да, турысты ў Гродне рэдка чуюць пра тое, што гэта насамрэч все з шлакаблокаў ці з чаго там пабудавана, і, ну, не вельмі аўтэнтычна, калі ўжо казаць шчыра, хаця і падобна вонкава. Добра, каб падсумаваць, чаго не хапае яшчэ раз музеям гарадоў Беларусі і, можа быць, у якіх гарадах не хапае музея? Вось гэта цікава все ж таки. Думаю, ты, я много ў Беларусі аб'ездзілі цікавых месцаў. Дзе вось ты, ну, про Магілёў ладно, там это твой боль, давай пакінем, а вот дзе б ты хацеў, каб з'явіўся музей горада, дзе лічыш, это прямо неабходна? Ну, конечно, у Гродно, у Віцебску павінны быць свае музеі гарадоў, это Але гэта таму, што абласныя цэнтры ў плане статусу, ты про гэта кажаш? Яны могуць быць забяспечаныя у маленькіх, меншых. То есть гэта рэалістычна просто таму, што гэта дастаткова буйныя гарады з бюджэтамі дастаткова вялікімі. Так. Ну, а музей, который бы я хотел бы, каб появился ў Беларуси, я недавно читал, но это не музей города, я читал недавно гісторыю про цягнік, унікальны для Беларусі, который ходзіць апошнія некалькі вот дзён, там некалькі месяцаў апошні ходзіць, і все, спыняецца. Цягнік, які складаецца з аднаго вагона пасажырскага і аднаго ці двух-трох грузавых вагонаў, і ходзіць ён з нейкай вёсачкі у Асіповічы, з вёсачкі у Асіповічы, і там ездзіць абмежаваная колькасць людзей, адных і тых жа, напэўна. І вось мне здаецца, што гэта быў бы хороший такі музей, вот, музей на колах, с работай з гэтымі людзьмі, с магчымасцю расказваць гісторыі людзей, якія праехалі вось у гэтым вагоне, і сам па сабе гэты цягнік як экспанат разглядаць і расказваць на яго падставе пра гісторыю чыгункі, напрыклад, пра прадпрыемствы тыя ж самыя. Такая практыка яна, я яе падглядзеў на недаўнім музейным форуме ў Беластоку, калі музеефіцыравалі лодку у Португаліі. Жыхары рыбацкага пасёлка, які стаў паміраць як рыбацкі пасёлак і трансфармироваться ў новую форму, там уже, можа быть, усе айцішнікі, можа быть, там якія-небудзь клеркі, а не рыбакі. Вось яны вырашылі захаваць рыбацкую лодку, плаваць на гэтай лодцы ў мора і паказваць праз гэта людзям, як мяняецца эканоміка, як мяняецца экалогія, то бок і асабістыя гісторыі, людзі вучацца рыбачыць, успамінаюць сваіх продкаў, расказваюць гісторыі пра сваіх продкаў. Вось мне такая тут жа вот перанеслася гэтая думка на вось гэты цягнік апошні, унікальны, маленькі, вельмі кампактны, вельмі такі атмасферны. Гэта ў пэўным сэнсе і магчымасць захаваць гэты цягнік, гэты маршрут, і нават хтосьці можа проста ім ездзіць, таму што яму трэба дабрацца з вёскі ў Асіповічы. Ну а заадно гэта і музей. Вельмі камфортныя лавачкі драўляныя, по-моему, такія, якіх няма больш там у іншых цягніках. Вельмі быў класны цягнік, уже, здаецца, закрыўся. Шкада. Ну, застаецца у нас толькі гэты цягнік перамогі, так, які перыядычна у траўні катаецца па абласных цэнтрах з васкавымі Вось гэта фігурамі да. гэтых камдзіваў кричащих такія, да. Вось, ну, на гэтым, спадзяюся, пазітыўнай ноце і хорошай ідэі, якую, можа, хтосьці калі-небудзь рэалізуе, напэўна, мы закончым. Дзякуй. Я заахвочваю наших падпісантаў, слухачоў, гледачоў на YouTube, на іншых платформах, дзе ёсць каменты, пісаць каменты, магчыма, нейкія пытанні да нас. Была да першага выпуску некалькі каментароў, якія мы ўлічым пры падрыхтоўцы наступных выпускаў. Ну і я магу толькі пажадаць, каб музей гісторыі Магілёва квітнеў і разрастаўся філіяламі, і каб у мяне у Гродне з'явіўся хаця б музей гісторыі горада, а потым ужо пачаў квітнець, разрастацца. Дзякуй табе за размову. Дзякуй табе таксама. Да пабачэння. Усяго добрага, да пабачэння.